Вітаю, шановне гаспадарства. На гадзінніках 20-е, час на аб'ектыў, галоўнае інфармацыйнае выданне. У студыі працуе Анастасія Русецкая. Запрашаю. Польшча пойдзе насустрач беларусам пазбаўленым грамадзянства. Гэтую праблему прапануюць вырашыць гэтым падарожным дакументам для іншаземцаў, які зараз створаны ў новым узоры і прадстаўлены у Міністэрстве ўнутраных спраў. Пра што дамовіліся беларускія дэмакратычныя сілы з польскім міністэрствам унутраных справаў. Абраза вучня за непадпарадкаванне школьным правілам. Почему все дети сдают, а ты нет? Я не сдаю. Просто за тебя отвечай, Ці ёсць апраўданне паводзінам настаўніцы? Уратаваць друкаванае слова. З гэтай мэтаю ў Варшаве ствараюць інстытут беларускай кнігі. Зрабіць так, каб замежныя выдавецтвы у нашай сітуацыі, напрыклад, польскія выдавецтвы, лепш ведалі, што цікавага выйшла ў беларускай літаратуры. Польшча не будзе прызнаваць пастановаў рэжыму Лукашэнкі аб пазбаўленні беларусаў грамадзянства. Да таго ж, польскі бок будзе даводзіць гэтую пазіцыю да іншых краінаў Еўразвязу і Еўракамісіі. Такое рашэнне агучылі па выніках працоўнай сустрэчы прадстаўнікоў дэмакратычных сілаў Беларусі з Міністэрствам унутраных справаў Польшчы. Тэму працягне Ян Федарович. Польскі падарожны дакумент для беларусаў пазбаўленых грамадзянства, а таксама тых асобаў, якія з пытанняў бяспекі не могуць вярнуцца на радзіму для замены старога пашпарта. Такое развязанне праблемы прапануе МУЗ Польшчы. Яго агучылі падчас сустрэчы з прадстаўнікамі дэмакратычных сілаў нашай краіны. Гэтую праблему прапануюць вырашыць гэтым падарожным дакументам для іншаземцаў, які зараз створаны ў новым узоры і прадстаўлены у Міністэрстве ўнутраных спраў. Ну і вось на гэтай падставе таксама прапануецца і для людзей, якія пазбавяць грамадзянства, таксама карыстацца гэтым падарожным дакументам. Цяпер падарожны дакумент у Польшчы могуць атрымаць беларусы, якія маюць гэтак званы гуманітарны побыт або часовы від на жыхарства паводле іншых падставаў. Але як быць з іншымі асобамі? Вядзецца абмеркаванне таго, каб пашырыць кола беларусаў, якія могуць атрымаць гэты дакумент, бо, канешне, мы разумеем, што на тэрыторыі Польшы ёсць людзі, якія меюць не толькі статус міжнароднай абароны ці гуманітарнага побыта, але, напрыклад, ёсць і студэнты, і людзі, якія працуюць, і людзі, якія даволі такі доўгі час, але не маюць сталы побыт, жывуць зараз на тэрыторыі Польшы. Гэткія захады сталіся адказам на намер рэжыму Лукашэнкі пазбаўляць непажаданых беларусаў грамадзянства. Возможное лишение гражданства или запрет на въезд. Это вещи не символические. С аннулированным паспортом жить в Змагару будет тяжело. Адпаведны закон пачне дзеяць у Беларусі ўжо ў ліпені. Згодна з ім падставаю для пазбаўлення грамадзянства сярод іншага можа быць, цытата, наяўнасць прыгавору суда, які пацвярджае удзел асобы ў экстрэмісцкай дзейнасці або прычыненні ёю цяжкай шкоды інтарэсам Беларусі, калі такая асоба застаецца па-за яе межамі. Здесь вопрос, конечно, но он такой, наверное, риторический, как это все совмещается с Конституцией Республики Беларусь, которая не то что двусмысленно, а прямо однозначно говорит о том, что гражданин Республики Беларусь, тем более получивший, собственно, по рождению гражданство, то есть являлся гражданином по рождению, не может быть лишен гражданства. Зрэшты, рэжыму Лукашэнкі даўно не да законаў. Судовая ж сістэма на меркаванні праваабаронцаў фактычна сталася прыдаткам выканаўчай улады. Таму і важнае падтрыманне з боку Польшы ды іншых краінаў для беларускіх уцекачоў, у тым ліку з наданнем падарожнага дакументу. Ты можаш з гэтым ехаць на агульных падставах, як любы іншы грамадзянін Беларусі. То бок, там, бярэш на агульных падставах візу там у Брытанію, у ЗША, куды заўгодна. Вось, льгот гэта не дае, але і дыскрымінацыя таксама не дае. Да таго ж, на думку Міхайла Кірылюка, дзяржава Лукашэнкі фактычна разарвала кантракт з грамадзянамі Беларусі, бо папросту не забяспечвае асноўных правоў чалавека. Пазбаўленне грамадзянства такой дзяржавы у такім выпадку толькі палегчыць жыццё людзей. Ян Федарович, Белсат. У Польшчы ўначы перакуліўся аўтобус з беларусамі. Здарэнне адбылося на трасе ў Люблінскім ваяводстве. Паводле інфармацыі Міністэрства замежных справаў Беларусі пацярпелі 7 асобаў. 3 з іх шпіталізаваныя ў Любліне. Агулам у салоне было 37 чалавек.
Аўтобус ехаў у Італію. На час чакання рэзервовага транспарту пасажыраў адвезлі ў гатэль. Кіроўца быў цвярозы, паводле папярэдніх звестак, ён выбраў няправільную хуткасць ва ўмовах снегападу і не даў рады з кіраваннем на закругленні дарогі. У выніку аўтобус з'ехаў у кювет і перавярнуўся на бок. Уначы ў Польшчы пачаўся снегапад, што справакавала складаную сітуацыю на дарогах і, як вынік, павелічэнне колькасці аварыяў. Берлін так і не згадзіўся на тое, каб Украіна атрымала танкі «Леапард-2». Ці азначае гэта, што збройныя сілы Украіны не змогуць эфектыўна вызваляць тэрыторыі, занятыя расійскімі войскамі? Калі чакаць аднаўлення маштабных баявых дзеянняў і дзе яны могуць разгарнуцца, высвятляў Валянцін Васіленка. Урадавая коалиция Нямецчыны жорстка раскрытыкавала канцлера Оляфа Шольца за тое, што Берлін не даў дазволу на пастаўку нямецкіх танкаў Украіне падчас сустрэчы ў Рамштайне. Ці перашкодзіць іх адсутнасць наступу украінскіх войскаў и далейшему вызволению оккупованных территорий. Танк не является обязательной составляющей контрнаступления в зависимости от того, в каких условиях проводится это контрнаступление. Я приведу всего-навсего один пример. Харьковская область. Харьковское контрнаступление осуществлялось без серьезного присутствия танковых кулаков. Але танки прыдаліся б і для наступу, і для обороны. Украіне важна адсячы расійскую групоўку на Херсоншчыне, мяркуе вайсковы эксперт Віктор Ягун. Расійскія ж войскі, на ягоную думку, могуць ударыць на запорожскім кірунку, спрабаваць выйсці на межы Луганскай і Данецкай вобласці, атакаваць з беларускай тэрыторыі Валынь і Ровеншчыну. Але асабліва актыўна акупанты прамацваюць кірунак паміж Харкавам і Сумамі. Постоянная информация о том, что идут какие-то прострелы со стороны России. И вот сегодняшняя информация, если кто-то наблюдал, попытка прорыва очередной диверсионной группы, то есть они пытаются закидывать туда какие-то группы, которые, наверное, хотят разведать местную ситуацию. Кремль падобна настроены на зацяжную войну и рыхтуе до гэтага грамадскую думку ў Расіі. Усталяванне сістэмаў супрацьпаветранай абароны на дахах будынкаў у Москве таму пацвярджэнне, мяркуюць у амерыканскім інстытуце вывучэння вайны. Аднак малаверагодна, што Кремль думае, быццам Москва стане цэллю для Украіны. Ды, імаверна, ушаў гэтую паказную гульню, каб падтрымаць далейшае ўзмацненне інфармацыйных аперацыяў, скіраваных на рыхтаванне расійскай унутранай інфармацыйнай прасторы да далейшай вайны ва Ўкраіне і далейшых ахвяраў. Апытанні, праведзеныя пракрамлёўскімі ды незалежнымі сацыёлагамі, сведчаць, што расейцы ў масе сваёй не будуць супраціўляцца планам Пуціна, адзначае палітолог Михаил Комин. Россияне, вышли на такое плато в своем отношении к происходящему в России и прежде всего к войне, экономическим решениям, и смирились с тем, что происходит, и вряд ли стоит ждать какого-то существенного социального недовольства при затягивании конфликта. Скорее, вот это смирение при затягивании конфликта уже произошло. Пакуль же ситуация на фронте складывается тупиковая, піша выведка Великой Британии. Украинцы, подобно, отбили спробы российского наступа в районе Кременной, а вагнеровцы мают шансы на локальный поспех у Солядары, означает британское ведомство. Валентин Василенко, Белсат. Плоскаступнёвасць, кепскі зрок ці лішняя вага не будуць перашкодаю для службы ў войску. Пералік хваробаў, з якімі не бяруць на службу, ў Беларусі скароцяць. Патрабаванні скарэктуюць Міністэрства абароны і аховы здароўя. Змены закрануць усе катэгорыі вайскоўцаў тэрміновай службы, кантрактнікаў, рэзервістаў і студэнтаў вайсковых ВНУ. Паводле намесніцы начальніка галоўнага медычнага цэнтру ўзброеных сілаў Беларусі Святланы Кашуры, існыя патрабаванні завышаныя і не дазваляюць маладым людзям ажыццявіць мару стаць вайскоўцам. Яшчэ адна прычына зменаў – новая вайсковая тэхніка і формы вядзення баявых дзеянняў. Ва ўкраіне развіталіся з ахвярамі авіякатастрофы ў Браварах. На пахавальную цырымонію прыйшлі сотні людзей, а таксама найвышэйшае кіраўніцтва краіны. Перакрытая дарога на майдане незалежнасці, па перыметры патрулі і сотні людзей з кветкамі. Денис Анатольевич Монастырський, Євгеній Володимирович Єній, Юрій Олегович Шумкович, Тетяна Володимирівна Шутяк, Михайло Миколаївич Павлуш, Андрій Іванович Маринич, Микола Леонідович Анес.
Найперш далі магчымасць развітацца з сваякам. На жалобную цырымонію прыехаў таксама дзеючы прэзідэнт Украіны Уладзімір Зеленскі разам са сваёй жонкай Аленай, ды былы прэзідэнт Украіны Пётр Парашенко. Неймовірно проявив себе на всіх посадах. Неверагодна праявіў сябе на ўсіх давераных яму пасадах. І ў МЗС, пракуратуры, і ў МУС. Усе героі сёння заслужылі нашы найлепшыя словы. Зямля пухам і слава Збройным сілам Украіны. Мы пераможам. Земля пухом, слава Збройным силам України, і ми переможемо. Сярод вышэйшых чыноўнікаў быў заўважаны сакратар Рады нацыянальнай бяспекі і абароны Алексей Данілаў. Акурат у дзень трагедыі мусіла адбыцца паседжанне стаўкі, удзел у якім павінны быў прыняць і міністр унутраных справаў. Я сказаў яму: добра, будзе магчымасць выйсці недзе ад Сырскага, ці дзе ён будзе. Адказаў: добра. У 8:07 раніцы паведаміў, што злучыцца з Палтавы. І, на жаль, праз кароткі прамежак, літаральна праз хвіліну, здарылася гэтая жуткая трагедыя. Буквально через хвилини сталася ця жахлива трагедія. Сёння ж у саміх Браварах пахавалі і іншых ахвяраў авіякатастрофы. А на аэрадроме ў Нежыні прайшла цырымонія развітання з вайскоўцамі спецавіяцыйнага атраду, які быў у той дзень на борце верталёту. Юлія Макаренко, Яўген Шаўченка, Белсат, Киев, Украина. Чарговы скандал у школе. Тэлеграм-канал «Беларусь замкадам» размясціў аўдыёзапіс, а на ім, як сцвярджаецца, фрагмент размовы настаўніцы адной з полацкіх школаў з вучаніцаю. Мы чуем, як педагог крычыць на дзяўчыну і абражае яе. Чаму такія сітуацыі здараюцца і як яны ўплываюць на фармаванне асобы дзіцяці? І хто вінаваты? Разбіраўся Алесь Яшченко. Почему вы хотите? Ну вот Лера меня попросила, можно не сдавать, потому что ей трудно туда ходить и забирать. Почему все дети сдают, а ты нет? Я одна не сдаю. Рот закрой, за тебя отвечай, Гэткі запіс з'явіўся на тэлеграм-канале «Беларусь замкадам». Яго нібыта апублікавалі бацькі вучняў сярэдняй школы нумар 8 у Полацку. Паводле звестак каналу, канфлікт паміж настаўніцай і вучаніцаю пачаўся пасля таго, як дзяўчына не здала на захаванне свой тэлефон. Гэта сведчыць аб разбурэнні такой нармальнай, здаровай камунікацыі паміж настаўнікамі і вучнямі. Гэта самае галоўнае, дарэчы. Калі гэтага не будзе, тады не будзе і даверу, тады не будзе атмасферы, і тады не будзе навучальнага працэсу. Наш эксперт зазначае, такія выбуховыя сітуацыі паказваюць, што грамадства ў стане крызісу і напружанасці. Асабліва гэты стан паглыбіўся пасля выбараў і жорстка здушаных пратэстаў 2020 года. Такія думкі ў шмат каго з каментатараў на нашым тэлеграм-канале. Грамадства коціцца ў бездань, калі людзі з вышэйшай адукацыяй так размаўляюць з дзецьмі. Грамадства коціцца ў бездань, калі розныя пачвары застаюцца непакаранымі. Калі будзе адказны за злачынства, тады размаўляць будуць іначай. У Польшчы настаўнік сабе такога не дазволіць не праз страх перад пакараннем, а праз разуменне таго, што агрэсія не выхоўвае, а выклікае пачуццё адсутнасці павагі. Гэта ў Беларусі прынята жыць па законе смецця. Нам не трэба, каб нас паважалі, нам трэба, каб нас баяліся. На думку псіхолага Аллы Мартинович, настаўнікі належаць да катэгорыі асобаў, якія найчасцей профессийно изнасиливаются. Я проработала 15 лет, на самом деле, с ними и наблюдала определенную динамику. Ну, во-первых, будучи работником психиатрической больницы, я вам хочу сказать, что отделение неврозов, потому что есть разные отделения, где-то на 60% заполнено педагогическими работниками. Пры гэтым ні ў якім разе выгаранне не можа апраўдаць агрэсіўных паводзінаў настаўніка ў дачыненні вучняў, кажа Алла Мартинович. З ёю пагаджаецца і Андрей Лаўрухін. Гэта подросткі, гэта дзеці ўсё роўна. Гэта прафесійны кодекс. І калі ён так парушаецца, ну то гэта сапраўды ўжо так край. Гэта край. І тут ніякіх апраўданняў да настаўніцы ці настаўніка няма. Падобныя ж выпадкі ў школах становяцца вядомымі грамадскасці не ўпершыню. Гэтак рэзанансною была сітуацыя ў 2019 годзе ў гомельскай школе нумар 15. Настаўніца мацюкамі пагражала вучню і замахвалася на яго партаю. Тресну, посмотрим потом. Да, угу.
Я пойду в тюрьму, будет. Конец, да. Ой, смешно. Смешно, что на кладбище понесут. За то, что над учителем издевался. Запіс з'явіўся ў сацыяльных сетках. Настаўніцу звольнілі, але пасля таго, як за яе заступіўся Лукашенко, аднавілі на працы. Затое пасадаў пазбавіліся 5 чыноўнікаў і дырэктар школы. Поехали, устроили разборки, собрали снизу доверху начальников, описались то, что у них, видите ли, в социальных сетях разместили. А описавшись, взяли, наказали этого бедного учителя. Да я на месте этого учителя голубу отвернул бы щенку какому-то. Это был вопиющий случай, и я тогда работала в ВУЗе, и нам пришла директива это обсудить со всеми группами учителей на то время, которые учились в нашем институте. И поверьте, если вот меня слушает эта учительница, никто ее не поддержал. Все сотрудники вузов, горисполкомов, облисполкомов, потому что мы работали еще с руководящими кадрами, осудили поведение такого учителя. Днямі ж медыі напісалі пра яшчэ адзін інцыдэнт, гэтым разам у баранавіцкай школе нумар 17. Настаўніца нібыта дала вучню аплявуху. Паведамляюць, што гісторыя мела месца яшчэ летась у траўні. Настаўніцу часова адхілілі ад працы. Адметна, што бацькі хлопца сталі на ейны бок. Алесь Яшченко, Белсад. Выгнаныя за мяжу выдавецтвы, так званая экстрэмісцкая літаратура, негалосная забарона на продаж. Гэта далёка не поўны пералік праблемаў, з якімі апошнім часам сутыкнулася беларуская кніга. Якія сістэмныя крокі трэба зрабіць, каб дапамагчы выдаваць кнігі на роднай мове? На гэтае ды іншае пытанне сёння разважалі падчас адмысловай канферэнцыі Інстытут беларускай кнігі «Мары аб будучыні». Віталь Бабін наведаў імпрэзу. Беларуская кніга сёння, як ніколі, знаходзіцца пад пагрозай знішчэння і можа сама сябе ўпісаць у чырвоную кнігу. Каб гэтага не сталася, у Варшаве вырашылі стварыць Інстытут беларускай кнігі, устаноўчая канферэнцыя, якога адбываецца сёння. Каб падтрымаць беларускае кнігавыдавецтва, папулярызаваць беларускую літаратуру сярод беларусаў, а таксама ў свеце, прадстаўніцтва па нацыянальным адраджэнні ініцыюе стварэнне Інстытута беларускай кнігі. Гэта будзе інстытуцыя, якая будзе дапамагаць быць беларускім кніжкам больш дасяжнымі для беларусаў у Беларусі, за межамі Беларусі, а таксама для замежнікаў, каб таксама яны больш чыталі і больш ведалі беларускую літаратуру. Зрабіць так, каб замежныя выдавецтвы у нашай сітуацыі, напрыклад, польскія выдавецтвы, лепш ведалі, што цікавага выйшла у беларускай літаратуры, у Беларусі, што цікавага надрукавана, што можа быць варта для пераклада. Вось, напрыклад, канкрэтная маленькая задача, якую можа вырашыць Інстытут беларускай кнігі ў Польшчы. Арганізаваць стэнд на кніжным кірмашы для таго, каб беларускія выдавецтвы маглі прыняць удзел. Кніжку я выдаваў самастойна, таму што яна была напісаная ў 2021 годзе, і беларускія выдавецтвы, якія звяртаўся, яшчэ працавалі ў Беларусі. І для іх выданне такой кніжкі было небяспечным, як яны самі гэта мне сказалі. Трымаць яе да лепшых часоў недзе, я не хацеў. Таму вырашыў рабіць гэта самастойна. Ці раіў бы я гэта ўсё зрабіць іншым аўтарам, калі у вас ёсць рэсурс і грашовы, і у выглядзе часу, то, магчыма, так, я б раіў. У беларускім літаратурным жыцці вельмі не хапае акадэмічнага складніка. Ёсць аўтары, ёсць выдаўцы. Пра складаны лёс выдаўцоў і аўтараў сёння, я думаю, таксама тут будзем гаварыць, але мне яшчэ як даследчыку беларускай літаратуры вельмі хацелася б таксама мець нейкае дачыненне да гэтага праекта. Каб папулярызаваць беларускую літаратуру, летась у Варшаве адкрылася палічка з кнігамі на роднай мове. Цяпер падобная бібліятэка адкрыла свае дзверы і ў польскім Беластоку. Совершенно случайно в Телеграме мне попалось то ли объявление, то ли что. Я перешла, сразу же посмотрела, какой список литературы есть у них. И у них достаточно много для моих мальчишек книжек. Роня, Хроники Нарнии, Робинзон Круза, яшчэ Питер Пен. Гэта тое, што мы прывезлі, тое, што мы набылі. І яшчэ мы напісалі аб тым, што калі ў Беластоку у людзей ёсць кнігі, якія іх дзеці ўжо не чытаюць, напрыклад, выраслі з гэтых кніг, мы таксама прасілі нам гэтыя кнігі перадаць. І вось некалькі кніг
нам перадалі. Ну і зараз ужо каля 60 кніг. Заўтра о 20-й гадзіне запрашаю спадарства паглядзець праграму «Тыдзень» з Сергеем Падсасонным. Галоўныя тэмы апошніх 7 дзён. Аналітыка і ацэнкі экспертаў, а таксама аўтарскія рэпартажы. Між іншым, пабываеце ў еўрапейскім калегіуме ў Варшаве. Гэта навучальная установа, у якую рыхтуюць дыпламатычныя кадры для працаўнікоў еўрапейскіх структураў. Адчыненыя дзверы і для беларусаў. Прычым магчыма атрымаць стыпендыю 27 000 еўраў, якая цалкам пакрые ўсе выдаткі за навучальны год. Рэпартаж цалкам глядзіце заўтра, а цяпер кароткі фрагмент. Еўрапейскі калегіум у Варшаве існуе ўжо больш за 30 гадоў і за гэты час выпусціў больш за 3000 асобаў. У тым ліку і 33 студэнты з Беларусі. На гэтым нашае выданне завяршаем. Для вас працавала Анастасія Русецкая. Развітваюся са спадарствам і зычу спакойнага вечару.